Байкот. Я ў сваіх відэо ўвесь час кажу пра неабходнасць байкоту выбараў. І не толькі ў відэо, ў сваіх тэкстах. І гэта выклікае вельмі шмат дыскусій, многім гэта не падабаецца, і многія кажуць, што гэта стратэгія правальная. Нават Уладзімір Мацкевіч, які ад пачатку топіў за яе, зараз за яе адмовіўся. Аднак я працягваю на ёй настаиваць. Найперш таму, што я анархіст, і я лічу, што працэдура і інстытут парламенцкіх выбараў і прэзідэнцкіх выбараў і ўвогуле прадстаўнічая дэмакратыя гэта інстытуты, якія не забяспечваюць належным чынам выражэння волі народу. І інстытут прэзідэнцкай рэспублікі, як мы бачым, вельмі часта пераўтвараецца ў аўтарытарызм, у дыктатуру. Інстытут парламенцкай рэспублікі у кіраўніцтва самых багатых. Я як бы прыхільнік прямой дэмакратыі. Але зараз не аб гэтым, а аб тым, чаму я за байкот беларускіх выбараў. У чым сутнасць байкоту? Навошта нам ён патрэбен? Мэта галоўная толькі адна. Падрыў легітымнасці гэтай улады. Як гэта адбываецца? Па пунктах. Большасць людзей, пераважная большасць, не прыходзіць на выбары. Гэта значыць, што на асабістым узроўні кожны з людзей, ось прям для сябе, робіць выснову, што гэтая ўлада кіруе не ад майго імя. Адбываецца на асабістым узроўні, на індывідуальным узроўні разрыў між дзяржавай і чалавекам. Гэта якраз тое, што нам патрэбна. У многіх гэта адбылося, так, у многіх беларусаў, але далёка не ўсіх. Не думайце, што так мысляць усе. Далей, гэты масавы непрыход абавязкова мусіць адлюстроўвацца ў СМІ. Для гэтага патрэбна шмат назіральнікаў, якія гэты факт зафіксуюць. Для гэтага патрэбна актыўнасць тэлеграм-каналаў незалежных, YouTube-каналаў, незалежных СМІ, усіх, каб усе цалкам бачылі максімальная колькасць людзей, што на гэтай выбары ніхто не прыйшоў, што яўка была мізэрная. І мы ў гэтым моманце вельмі ў спрыяльным такім прамежку знаходзімся, да, такім калідоры магчымасцяў, калі СМІ усе на баку грамадзянскай супольнасці, на баку грамадства, а не дзяржавы. Давыдзька недавно прямо аб гэтым сказаў, што ўсе інтэрнэт-пляцоўка была захопленая антыдзяржаўнымі элементамі. І гэта выдатна, і гэта вельмі добрае акно магчымасцяў для нас. І калі будзе вялікае адлюстраванне гэтага байкоту ў СМІ, калі людзі пабачаць, што нікога няма, вялікі шанец, што пачнуць вагацца выбарчыя камісіі. Асабліва, калі на іх будзе ісці сціск не толькі з боку медыа, а яшчэ і на індывідуальным узроўні. Гэта і тэлефанаванні, гэта і улёткі пад пад'ездам, да, ось, як было у адной там жанчыны, да, на парламенцкіх выбарах. Больш за тое, чаму яшчэ важны байкот. Для многіх людзей, ну, па маіх адзнаках, гэта ад паўмільёна да мільёна беларусаў. Непрыход на выбары будзе яшчэ і моцнай акцыяй грамадзянскага непадпарадкавання. Гэта будзе магчымасцю для многіх першай праявіць сваю асабістую грамадзянскую смеласць. Чаму? Да таму, што нас многіх заганяюць на выбары. Гэтыя студэнты, многія бюджэтнікі, усе абсалютна дзяржслужачыя, і ўсіх прымушаюць прыйсці. І вось гэта сказаць «не», калі чалавек кажа «не», гэта і ёсць першы маркер таго, што перамены наспелі. Пакуль большасць людзей не навучыцца казаць «не», калі іх прымушаюць ставіць подпісы, калі іх прымушаюць галасаваць датэрмінова, ці проста прымушаюць галасаваць, не варта марыць ні пра якія плошчы. Давайце пачнем з гэтага. І вось, калі мы зможам дабіцца таго, што рэальна вось гэтыя паўмільёны хаця бы скажуць «не», гэта будзе рэальна афігенны фундамент, моцны фундамент і пад пратэсты, і пад змену грамадскай свядомасці, і пад это просто выбіванне табурэткі з-пад ног гэтага рэжыма, разумееце? Вось, то бок байкот гэта не просто нічого не деланне, як многія думаюць, да? Гэта байкот для многіх сталі вельмі цяжкім выбарам, вельмі моцным крокам, магчымасцю праявіць сябе як грамадзянін і зрабіць свой індывідуальны пратэст, пайсці наперакор гэтых запужванняў, што вось мы цябе там выганем з інтэрнату, мы цябе там пазбавім прэміі і так далей. Пайсці наперакор запужванням звальненнямі, як гэта будзе для дзяржслужачых. І калі чалавек зможа перакрочыць гэту мяжу, фактычна прайсці на прамую канфрантацыю з дзяржавай, гэта будзе значыць вельмі многі. І мы мусім агітацыі за байкот даць людзям такі шанс далучыцца да большасці праз акт грамадзянскай смеласці. Нам вельмі важна у такім выпадку падарваць давер да самого інстытуту выбараў. Бо калі інстытут выбараў мы зможам даказаць усяму грамадству праз, як я ўжо сказаў, СМІ,
праз асабістыя акцыі непадпарадкавання, што інстытут выбараў нелегітымны, што выбараў няма, то гэта аўтаматычна ставіць пад пытанне і легітымнасць улады. Не проста ставіць пад пытанне, а фактычна дэвальвуе легітымнасць улады. Аб гэтым вельмі добра сказаў Михаил Светов, лібертарыянец, я вам яго троху пазней уключу. Все, што я сказаў вышэй, вельмі добра пацвярджаецца, ведаеце, якім фактам? Тым, што ў нас заклікі да байкоту караюцца адміністрацыйным кодэксам. Разумееце? Гэта сам факт говорит, яны самі паставілі па-за законам тое, што для іх найбольш балюча. Разумееце? Яны баяцца не вашага масавага галасавання за бабарыку, не таго, што вы парвеце там бюлетэнь. Яны баяцца, што адбудзецца масавы байкот. І менавіта таму увялі артыкул у крымінальны кодекс. І апошні аргумент за байкот, яго, можа, трэба было зрабіць першым, але я ўжо стаміўся яго далбіць. Гэта элементарны, просты маральны аргумент. Сябры, якія могуць быць выбары, калі іх няма? Калі гэта цалкам ад пачатку да канца імітацыйная працэдура, калі гэта проста рытуал, тое, што вы ўсе называеце выбарамі, вся эта бегатня са зборам подпісаў, пікетамі, это ўсё рытуал для працягнення паўнамоцтвам Лукашенка. Дык навошта на яго хадзіць і прымаць у ім удзел? І яшчэ і удзельнічаць у гэтым спектаклі, які носяць у працэдуры, якія носяць ад пачатку імітацыйны характер. Чаму меня так бомбіло, калі Бабарыка на пачатку казал, ну, там нельзя фальсифицировать больше 20%. Ага. Нет, ну мы пойдем и проголосуем. Ты идешь, ты уже 100 разов сбитая аллегория, ты садишься гулять у карты с шулером. Разумеется? На во что ты садишься? А потом плачешь, что тебе обыграли? Вось. А зараз трымаецца цытатку ад Михаила Светова. Это расійскі лібертарыянец. Я не падтрымліваю ягоныя погляды на 90%. Ён там шалёны прямо прыхільнік прыватнай уласнасці, там вечна крые там левакоў, такія сякія. Аднак я гляджу яго стрымы, бо ён, в прынцыпе, не дурны хлопец, хаця ў многіх рэчах не цяміць. І шмат што можна нова падчеркнуць. І вось у іх там зараз былі выбары галасавання за папраўкі і канстытуцыю, і ён вельмі выдатна выказаўся з нагоды байкоту і дэлегітымізацыі інстытуту выбараў. Зараз я вам его включу и поглядите. Самое важное, я пока не говорил своего мнения относительно похода или не похода на выборы, это на голосование, это что-то, что я скажу в ближайшие несколько дней, но что касается конкретно вашего вопроса, разумеется, каждый неприход на выборы делегитимизирует сам процесс, и мы это видим на примере не только России, мы это видим на примере Соединенных Штатов, очень показательно. Если вы почитаете, чем занималась Антифа последние 20 лет, чем занимались протомарксистские или там марксистские движения в Соединенных Штатах, они занимались именно этим. Они говорили, что институт выборов существует для поддержания, что институт выборов в США существует для поддержания статуса кво. Они отговаривали черное население, занимались активным дезинфранчайзингом, буквально они отговаривали черное население в выборах участвовать, для того, чтобы черное население себя чувствовало еще более выключенным из политического процесса, и по мере того, как все больше и большая часть населения чувствовала себя выключенным из политического процесса, возникал тот гнев, который позволил вывести людей на улицы в Соединенных Штатах. Я не говорю, что то, что происходит в Соединенных Штатах, это хорошо, тем более я не оправдываю то, что делают левые, я учусь у них некоторым политическим методом, и это то, что делает Алексей Навальный. Чем меньше человек участвует в политической жизни государства, тем меньше он чувствует ее легитимность, тем больше он испытывает ее гнев против этой системы, тем больше становится оппозиционный костяк, который потом может этот статус-кво свалить. Все, ладно, прочитал про гук. Я паўтару, калі хто не зразумеў, што казаў Светов. Вот бачыце, я уже каб дагрукацца просто да людзей, якія мяне не чуюць, я уже вымушаны звяртацца да аўтарытэту чалавека, чые погляды я не падзяляю. Разумееце, ён пра што кажа, што амерыканскія левакі дзейнічалі вельмі грамотна, гадамі, дэвальвуючы, сеячы недавер да інстытута выбара. Яны тлумачылі, прыкнечаным
слоям насельніцтва, што выбары не адпавядаюць іхнім інтарэсам, што гэта выбары прадстаўляюць толькі багатых, што яны на карысць толькі прывілеяванаму класу, вышэйшым класам. І ў выніку яны дабіліся да таго, што эти людзі ўжо не ходзяць на выбары, і яны не прызнаюць ужо не толькі выбары, але і ўсю дзяржсістэму і ўспрымаюць як варожую. Вось гэта тое, што нам трэба рабіць. Гэта праца на перспектыву, гэта праца на гады. І калі вы думаеце, што я за тое, каб інстытут выбараў быў і квітнеў пасля скідання Лукашэнкі, не, я не за гэта, я за прамую дэмакратыю, таму што лічу, што ў інстытутах сённяшняй там парламенцкай дэмакратыі, тым больш я не кажу пра прэзідэнцкія выбары, усё роўна перамагае самы багаты чалавек з прывілеяваных класаў, які прыйдзячы да ўлады, непазбежна будзе адстойваць інтарэсы свае і тых, хто уклаў яго грошы. Мы это можам бачыць нават на прыкладзе беларускіх выбараў. З 3 пратэсных кандыдатаў, як бы я да іх не ставіўся, адсунем у бок там павагу мою да Ціхановска. Ціхановскі бізнесовец, Бабарыка, кіраўнік буйнейшага банка, Цыпкала, учорашні кіраўнік там парка высокіх тэхналогій. А дзе, прабачце, а дзе працоўныя? Чаму працоўны? Таксіст, медсестра, да ладно медсестра, главврач, чаму не балатуецца? Што яна дурная, тупая ці што? Ладно, я не беру там такія прафесіі, окей, таксіст, кур'ер, разносчык там піцы, не ведаю, слесарь. Допустим, што гэтыя людзі не маюць належнага адукацыі, каб кіраваць страной. Чаму не балатуюцца галоўны врач, дырэктар школы, індывідуальны прадпрымальнік, навуковец? Дзе яны на пасадах, на вышэйшых дзяржпасадах? А да потому што ні грошай няма і ніколі не будзе, каб стаць прэзідэнтамі. І мы будзем бачыць хоць змяняльнасць улады, да, змяняльнасць улады это лепей, чым не змяняльнасць. Аднак усё ж такі там будзе адбывацца ратацыя няспынная ўсіх жа тых жа людзей з вышэйшых класаў, якія будуць кіраваць намі. Ну, спасіба, мне такое не патрэбна. Карацей, я да чаго вяртаючыся, што байкот гэта яшчэ і задзел на будучыню, які дапаможа прыгнечаным класам асэнсаваць, што сябры, інстытут выбараў, ён не на вашу карысць. Да, ён дапамагае зрабіць змяняльнасць улады, аднак эта змяняльнасць усё роўна абмяжоўваецца вышэйшымі класамі. Гэта праца на перспектыву. І тое ж самае, толькі хаця б у кароткай перспектыве нам трэба зараз растлумачыць людзям. Сказаць, глядзіце, гэты інстытут, у нашым выпадку нават такі інстытут не працуе, разумееце? Нават інстытут змяняльнасці ўлады не працуе. Гэта проста ад пачатку да канца імітацыйная працэдура, якая з'яўляецца нават не шырмай для змены асобаў з кіруючага класа ў палітычным кіраўніцтве, а проста шырмай для назначэння аднаго і таго ж чалавека яшчэ на 5 год. Ну што за бред? Якія выбары, які удзел, аб чым можна казаць? Вяртаючыся да практыкі, што я хачу бачыць? Я хачу бачыць тое ж самае, што было 3 ліпеня, да, масавы байкот дзяржаўных мерапрыемстваў, але на выбарчых участках. Уявіце сабе, што якая гэта моцная будзе карцінка для ўсяго свету і для саміх беларусаў. Пустыя выбарчыя участкі. Пасля гэтага на наступны дзень все. Легітымнасць блізкая да нуля. І ад гэтай нулявой легітымнасці плясаць, як кажуць, да, будзе ўжо нашмат прасцей. Для таго ўжо людзям не трэба будзе даводзіць, што гэта ўлада бандыцкая, яны будуць бачыць гэта і самі. Застанецца толькі натхніць іх для таго, щоб яны падняліся гэтую ўладу скінуць. Вось. А зараз два контраргумента, якія я чую часцей за ўсё. Першы. Ярмошына ўсё роўна намалюе яўку 80%. Ё-маё, сябры. Байкот патрэбны не для таго, каб Ярмошына зрабіла ніжэйшую яўку. Зразумела, што яна з 1% намалюе 99%. Это не важна, таму што СМІ у наших руках, у руках грамадзянскай супольнасці. І грамадства будзе лічыць плюс-мінус так, як скажем мы, а не як скажем Ярмошына. І калі незалежныя назіральнікі, журналісты, блогеры, усе зафіксуюць, што выбарчыя участкі пустыя, Ярмошына могуць хоць 500% намаляваць. Гэта не будзе мець ні малейшага значэння. Другі аргумент. Байкот – это ничего не делание, а люди хочут деяния. Да ладно. Я уже сказал, что для великой колькости людей не выход на выборы, на выборчыя участкі будзе азначаць прамое непадпарадкаванне сваім начальнікам. Давайте мы людзей спачатку навучым не падпарадкоўвацца начальнікам, а потым ужо казаць пра нейкае скіданне ўлады. Вот з гэтай асабістай смеласці, як я ўжо сказаў, пачынаюцца ўсе далейшыя перамены. Ты навучыўся казаць не, толькі пасля гэтага ты выйшаў на плошчу, зрабіў там, умоўна кажучы, майдан нейкі, да?
Пакуль ты гэтага не навучыўся, сядзі і вучыся. Не думай, што ты выйдзеш на плошчу там будаваць там палатачныя гарадкі, там разбіраць брусчатку, да, пакуль ты не навучыўся начальніку свайму казаць нет. Разумееце? Давайте з гэтага спачатку пачнем. Гэтага яшчэ няма. Ну, мы паглядзім, як будзе на датэрміновым галасаванні. Магчыма, грамадства ўжо даспела, пака рана судзіць. Аднак па тым, як збіраліся резва подпісы за Лукашэнкі, што я нешта там не назіраў прям такіх масавых адказаў, ці іх было недастаткова мала, я магу судзіць, што пакуль што грамадства даспела не ў дастатковай межы. Ничего не делание. А як же агитация за бойкот? Бяры, раздрукуй улёткі, дакажы сваім родным, блізкім, сябрам, каб яны не шлі. Гэта праца. Ну і калі ты ўжо хочаш прямо такі працягваць дзейнічаць, так прыходзь на пратэсты і дзейнічай. Вось табе альтэрнатыва ничего не деланию. Разумееце? То бок бойкот гэта ничего не делание. Гэта актыўны якраз такі удзел. Гэта давядзенне мэтаў бойкоту. Гэта давядзенне сродкаў бойкоту. Гэта ўключэнне ў медыйную працу, у працу назіральнікаў. Рабіся назіральнікам, у чым праблема? Якое нічого не делание? Бери, агітуй за бойкот, у чым праблема? Разумееце? Вось, таму гэта два аргументы не зусім нерэлевантныя. Ну, такім чынам, падсумоўваючы гэты блок, хочу паўтарыцца. Сябры, наша стратэгія актывістаў, как я лічу, грамадскай супольнасці, экстрэмістаў, змагароў за лепшую будучыню, анархістаў самой сабой, анархісту нават не трэба за бойкот агітаваць, яны самі ведаюць, мусіць быць такая. Мы хочам, каб кожны чалавек зрабіў асабісты разрыў з аўтарытарнай дзяржавай і адмовіўся хадзіць на яе імітацыйныя працэдуры. Для гэтага мы вядзем агітацыю за бойкот. Акрамя таго, мы не наведваем гэты выбар, таму што ўся гэтая працэдура ад пачатку да канца з'яўляецца хлуснёй. Мы людзі маральныя, мы людзі сумленныя, мы ў хлусні не ўдзельнічаем. У чым мы ўдзельнічаем? У агітацыі за бойкот, у натхненні, дапамозе людзям унікнуць гвалтоўнага, ну такога прымусовага загону, да, на гэтыя выбары і агітуем за удзел у пратэстах, калі ты ўжо настолькі саспеў, што ты хочаш не толькі не прыйсці, але заявіць пра сябе громка, ну хадзі на пратэсты. Зараз пачці амаль кожны дзень ёсць нейкі варыянт праявіць сябе. Там велапрабегі, там флешмобы, там яшчэ нешта. Вось такая моя стратэгія за бойкот. Я буду удзячны, калі ўсе яе падтрымаеце і гэты відэа, гэты заклік распаўсюдзіце як шырэй.